Сябры, всех вітаю. На жаль, сёння будзе напэўна самы кароткі стрым, таму што нашыя спікеры, якія павінны сёння быць, яны знаходзяцца в Украіне і проста не выходзяць на сувязь. Вось зараз пытаўся ўвесь гэты час з імі звязацца. На жаль, я не ведаю, вы ж самі там панимаеце, што там можа і інтэрнэт недзе завіснуць і ўсё што заўгодна. Гэта Украіна зараз. Вось таму гэтыя людзі не змаглі выйсці. А яшчэ адзін спікер, яго срочна там патэлефанавалі, сказалі кудысьці там ехаць. Таму вось так вось і атрымліваецца, што рыхтуешся, потым людзі, на жаль, не могуць. Таму гэты стрым, а тэма вельмі важная. Тэма вельмі важная, таму што мы хацелі абмеркаваць, з чым ідзе блок-воля УКР, і там шмат ёсць пытанняў. Вы ведаеце, што я быў 2 кадэнцыі, так мовіць, УКР, і 2 разы сышоў, і таму зараз я вывучацца ўжо не буду, але ж блок-воля будзе вывучацца, збірае спіс, уже сабраў спіс, і яшчэ хоча далучыць людзей да працы. І хацелі сёння, канешне, абмеркаваць, вось што, з чым ідуць, якія там мэты, і так далей. Вось. І каб яшчэ кагосьці, можа быць, далучыць таксама ў гэты спіс, каб папрацаваць. Я не іду не таму, што я разачараваны там ці яшчэ нешта. Я не іду толькі таму, што, сябры, я не палітык. Вось не палітык я, хоць ты трэсні. Таму што калі пачынаеш там спрачацца з людзьмі там у гэтых чатах, там і шмат людзей, якіх проста не паважаеш, вось проста даже не паважаеш, адносішся да іх дрэнна, мне вельмі цяжка. Вось не цяжка з імі працаваць, не цяжка з імі размаўляць, не цяжка, калі яны кажуць калега. Якія вам калега? Таму, каб гэтага не было, і з гэтага нічога ж добрага не будзе. Таму вось і сыходзіш, таму што панимаеш, што ўжо ўсё. Казалось бы, мог стрымацца, мог там неяк паразмаўляць, не атрымліваецца ў мяне. Ніяк. Вось таму толькі гэтая прычына, што я не іду. І пабачым, як будуць далей працаваць, таму што нам трэба неяк у гэтым всем прымаць удзел. Вось, таму гэта я паспрабую там панядзелак, аўторак перанесем на некалькі дзён і, можа быць, зробім тады, далучым. І таксама я звярнусь да іншых спісаў, каб яны далі сваіх спікераў, і каб я таксама мог ім задаць пытанні, з чым найдуць, як яны будуць працаваць, якія там мэты ў іх там і так далей. Вось гэта будзе там, я паспрабую ўторак, у сераду гэта ўсё зрабіць. І таксама, канешне, хацелось бы, месца Азарова было вальготным, шмат. І зараз гэта месца заняў Мікола Казлоў, і мне таксама было б цікава паразмаўляць з ім, што будзе далей. Што будзе, як будзе. І таксама хацелось бы паразмаўляць пра санкцыі, якія былі зняты, і да чаго гэта можа прывесці. Насамрэч. Я думаю, што паспрабуем торак, сераду. Таму прабачце, сябры, будзе іншы стрым, будуць гэтыя тэмы, і мы ўсё гэта зробім, але ж, на жаль, не сёння. Таму наш кароткі стрым сёння скончваецца. Усе гэтыя пытанні, якія ў мяне ёсць, я стаўляю не зачыненымі, і мы абавязкова ўсё гэта абмяркуем. Усім да пабачэння. Жыве Беларусь!